Похвалений Єсус Христос, вітаю всіх вас, поважані телеглядачі, у ефірі телепередача «Радость Євангелія». З вами я, ксьондз Дмитрий Малець, вікарій парафії Звіження Святого Крижа. Сьогодні ми переживаємо 15-ту звичайну неділю, послухаємо текст Євангелія, призначений на гэты день, з Євангелія паводле Матвея. «І падышоўшы вучні, сказали Єсусу: навошта ты гаворыш ім у прыпавесцях? І он сказаў іму адказ: таму што вам дадзена ведаць таямніцы валадарства нябеснага, а ім не дадзена. Бо таму, хто мае, дадзена будзе, і атрымае ў дастатку, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. Таму я гавару ім у прыпавесцях, бо яны глядзяць, а не бачаць, слухаюць, а не чуюць, і не разумеюць. Испаўняецца на іх прароцтва Ісаі, якое кажа: слухаць будзеце і не зразумееце, і вачыма глядзець будзеце і не ўбачыце, бо зацвярдзелае сэрца народа гэтага, і вушамі з цяжкасці чуюць, і вочы свае заплюшчылі, каб не ўбачыць вачыма, не пачуць вушамі, і не зразумець сэрцам, і не навярнуцца, каб я аздаравіў іх. І шчаслівыя вочы вашыя, таму што бачаць, і вушы вашыя, таму што чуюць, бо сапраўды кажу вам, многія прарокі і справядлівыя хацелі б убачыць тое, што вы бачыце і не ўбачылі, і пачуць, што вы чуеце і не пачулі. Вы ж паслухайце значэнне прыпавесці пра себета. Да кожнага, хто слухае слова пра валадарства, а не разумее, прыходзіць злы і крадзе пасеянае ў сэрцы яго. Вось каго азначае пасеянае пры дарозе. Пасеянае на камяністых месцах – гэта той, хто чуе слова і адразу прымае яго з радасцю, але не мае ў сабе корані і не сталы. Калі за слова пачынаецца ўціск ці пераслед, ён адразу ж адступіцца. Пасеянае ў цернях – гэта той, хто чуе слова, але клопаты гэтага веку і зманлівасць багацця заглушваюць слова, і яно становіцца бясплодным. Пасеяна ж на добрай зямлі – гэта той, хто чуе слова і разумее. Ён і прыносіць плён, адзін у 100 разоў, другі ў 60, а іншы ў 30. Гэта слова Пана. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сёння Езус скіровае да нашых сэрцаў словы прыпавесці пра себета і зерне. Вобраз, які ўзнікае ў гэтай прыпавесці, усім нам добра зразумелы. Аднак варта, прыгадаўшы яго, крыху паразважаць, каб наблізіць слова Хрыста да нашых сэрцаў, каб іх лепш зразумець. Божае Слова з'яўляецца зернем, себет – гэта Хрыстус, які засейвае глебу нашага сэрца зернем свайго слова. Такім чынам зерне – гэта навука Езуса Хрыста, яго абяцанні, а таксама ўчынкі, знакі і цуды, а перадусім гэта яго крыж, уваскрасенне і спасланне Духа Святога. Зернем Божага Слова таксама з'яўляецца Святое Пісанне і традыцыя Касцёла. Божае Слова жывое і дзейснае, вастрэйшае за меч. У гэтым зерні заключаецца магутнасць самога Бога. Зерне Божага Слова, нягледзячы на тое, што маленькае, нібы зярнятка гарчыцы, разрастаецца і прыносіць плён. А кожны з нас, вернікаў, пакліканы, каб гэтае Божае Слова пераказваць ад імя Хрыста. Той, хто абвяшчае Божае Слова ў яго касцёле,
адначасова з'яўляецца пасрэднікам. Хто вас слухае, мяне слухае, кажа Христос. Таму вестуны Божага Слова з'яўляюцца і пасрэднікамі, і сведкамі Христа. Зернем у дадзенай прыпавесці з'яўляецца Божае Слова, а глебай чалавечае сэрца. Менавіта нашае сэрца мае ў сабе глебу, можа, не найлепшую, часамі вельмі цвёрдую і камяністую. Але дзякуючы Божай ласцы і нашым уласным намаганням, гэтую глебу можна перамяніць, зрабіць яе ўрадлівай, падрыхтаванай да Божага засеву. Чалавек, як істота разумная і вольная, супрацоўнічаюць з Божай ласкай, здольны падрыхтаваць належным чынам глебу, каб не змарнавалася ніводнае Божае зерне, якое туды трапляе. Паважаныя браты і сёстры, калі мы слухаем словы Езуса, то можам заўважыць, што вельмі часта Ён кажа аб Божым валадарстве, якое знаходзіцца не дзесьці далёка, за межамі нашага чалавечага разумення ці жыцця, але якое ўжо тут і цяпер ёсць сярод нас, якое наблізілася. І ў гэтым Божым валадарстве Бог, як себет, засевае зерне свайго слова ў нашыя сэрцы і клапоціцца, каб гэтае зерне прынесла багаты плён. А яшчэ іншыя ўпалі на добрую зямлю і прынеслі плён. Адно ў 100 разоў, другое ў 60, а іншае ў 30. Гэтай працай себета Бог таксама дзеліцца з намі. Мы, як веруючыя, з аднаго боку нібы тое зерне, а з другога нібы рука себета, якая кідае зерне на глебу іншых сэрцаў. Таму мы адначасова і зерне, і себеты. Калі возьмем зерне ў свае рукі, то можам у ім убачыць нас саміх. Дар жыцця мы атрымалі ад нашых бацькоў, аднак кожны з нас асаблівы. Кожны з нас па-свойму непаўторны, мае свой уласны выгляд, адметныя рысы, розныя дары, таленты і ўменні. Калі Бог паклікаў нас да існавання, то для нас распачалося незвычайнае падарожжа, назва якога жыццё. Аднак, чым даўжэй мы жывём на гэтым свеце, тым больш пераконваемся ў тым, што не ўсё ад нас залежыць. Ёсць той, хто некім чынам кіруе нашым жыццём, жыццёвымі сітуацыямі, акалічнасцямі. Бывае, што мы марым, каб цалкам кіраваць сваім жыццём, каб з лёгкасцю дасягнуць пастаўленых мэтаў. Але ў рэчаіснасці не заўсёды нам гэта паспяхова ўдаецца. І мы прыходзім да высновы, што для ўсяго павінен быць час. Бог кіруе нашым жыццём, але жыццёвы выбар здзяйсняем мы. Ніхто з нас яго не зробіць. Мы не можам стварыць жыццё так, як гэта зрабіў Бог, але мы можам яго палепшыць, выкарыстоўваючы ўсе неабходныя і магчымыя для нас сродкі. Мы можам паўплываць, каб гэтае жыццё было добром для нас і іншых людзей, а таксама, каб яно было на хвалу Богу, які з'яўляецца аўтарам і стварыцелем жыцця. Дарагія браты і сёстры, на гэтым свеце Бог для нас пакінуў усё, каб толькі мы жылі як найлепш. Мы маем магчымасць карыстацца разнастайнымі дарамі і талентамі, як
прыроджанымі, так і набытымі. Можам развівацца і прыносіць багаты плён дабрабыту і супакою. А наш багаты плён – гэта нашыя добрыя ўчынкі для Бога і нашых бліжніх. Таму ўсё распачынаецца з нас, з нашага сэрца, з яго глебы, дзе Бог засеяў сваё зерне і прагне клапаціцца і даглядаць яго. Ён найлепшы гаспадар, ён себет, якому важна кожнае зерне нашага сэрца. Ён хоча, каб мы далучыліся да яго працы. Таму мы падобныя да себетаў, якія праз веру далучаюцца да Божай працы, атрымліваюць разнастайныя дары. Усё ў нашым жыцці з'яўляецца дарам ад Бога, пачынаючы ад нашага жыцця, подых ветра, які бярэм кожны наш рух, магчымасць думаць і дзейнічаць. Гэта дар ад Бога і нагода, каб мы маглі выкарыстаць усе свае здольнасці і ўмеласці на Божую хвалу і для нашага асабістага дабра. Для нас, якія верым і прагнем наследаваць Хрыста ў сваім жыцці, Бог дае асаблівае заданне. Заданне себета распаўсюдзіць Евангелие, падзяліцца добрай весткай з іншымі. Зерне Евангелия самае каштоўнае, бо яно прыносіць плён жыцця вечнага. Амен.